Масштабные работы ведутся на улице письменника Смирнова. Тут плануецца заменіць звыш 2000 метров асфальтобетоннага пакрыцця. Работы пачаліся яшчэ ў чэрвені і ўжо набліжаюцца да завяршэння. Трэба паспець у тэрмін і пры гэтым выканаць работу якасна. Змены і ў гістарычных частках абласнога цэнтра. Больш за 4500 метраў квадратных пракладваюць дарожнікі ад Варшаўкі да Холмскай брамы. Пры гэтым тут з'явіцца яшчэ адна паласа руху. Усяго работы па асфальтаванні прадугледжаны на 20 вуліцах абласнога цэнтра, яшчэ на 10 бягучы рамонт. У планах дарожных служб сёлета замяніць каля 10 000 метраў асфальта. Але гэта не канчатковая лічба. Мяркуецца, што яна зменіцца ў бок павелічэння. Есть такая поговорка, что дорога – это лицо города. Оно достаточно неплохое, но хотелось бы лучше. И за последние годы сделано очень много по замене верхнего покрытия многих улиц. Наверное, брестчане это замечают. В этом году солидная сумма выделена денег на эти работы, и мы уже полным ходом работаем. Аўтаматары гэтай работы не толькі заўважаюць, але і даюць ім высокую адзнаку. За последнее время в городе стали лучше дороги. Стало намного приятнее ездить. В общем, мне нравится. В целом нормальное качество. Сейчас много дорог делают, не города. Мне кажется, даже очень достойные дороги. И вообще и по городу, и по району, я не знаю, и во дворах нормально, везде нормально. Мне кажется, хороший. Асноўную колькасць работ плануецца завершыць да міленіума абласнога цэнтра. Але, як азначаюць дарожнікі, абнаўляць артэрыі горада працягнуць і далей. Евгений Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».